над землей был зняты, поміж злочинцев на крыжи он повис. Тады один из них, полный бунту и бессилия, по прокачаю скировал до Христа. Ти ж ты не збавца, не Мессия, збав же себе сам. Иисус, помни про мяне, коли придешь у свое владарство. Иисус, помни про мяне, коли придешь у свое владарство. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Я надеюсь, складаю на Пана, веселиться и радоваться буду з ласки Твоей, бо глянути на мое принижение. Гэтымі словамі антыфону на ўваход распачынаем святую імшу у панядзелак 4-го тыдня Великага посту. Заўсёды традыцыйна кожны панядзелак мы прыходзім тут перад алтар Пана, каб прасіць заступніцтва у нашага нябеснага патрона Міхала Арханёва, каб ён дапамагаў нам у змаганні з д'яблам, каб мы не трапілі у пастку злога духа. Гэта святая імша канцэлебраваная, падчас якой мы будзем маліцца ў наступных інтэнцыях. Адзін з святароў моліцца за святой памяці Яніну Адынец, выпрошваючы для Божай міласэрнасці і вечнага шчасця ў небе. Другі святар моліцца за ахвярадаўцаў гэтага месяца, за ўсіх тых людзей добрай волі, якія, дзякуючы сваёй малітве, сваім ахвярам, падтрымліваюць нашу парафію. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занепаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Усемагутны Боже, святымі сакраментамі Ты свет аднаўляеш, падтрымлівай праз іх касцёл Твой нябеснымі дарамі і ў сямным жыцці не пакідай яго без Тваёй дапамогі. Праз Пана нашага Ісуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen.
Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Вось я ствараю новое небо и новую землю. Минулое больш не буде успоминаться и не прийде на думку. А ви радуйтеся і тешьтеся вечно з того, що я створив. Бо я зробив Єрусалим радостю, а його народ веселостю. И буду радоваться Иерусалиму и тешиться своим народом. Больш не буде у им чутный голос плачу и голос крику. Больш не буде там немовляти, что живе только некалькі дзён, ни старога, які б не досягнув повноти своїх дзён. Бо той, хто помре у 100 годов, буде лічитися юнаком, але грешник, який досягне 100 годов, буде проклятий. І побудують доми, і населять їх, посадять виноградники, і будуть споживати їх плон». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня збавив. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня збавив. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня збавив, и не дозволил ворогам моим потешаться с мяне. Пане, Ты вывел с отхлани душу мою, Ты уратовал тых, кто сыходит у могилу. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня збавив. Спевайте Пану вы, законные, верные, памятайте про святость ягонную. Бо гнев Его триває і мгнення, а ласкавость Его усё життя. Увечері приходить плач, а раніцей радость. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня збавив. Почуй, Пане, и злитуйся надо мною. Пане, будь мне допомогай. Ты нарекание мое замянив на танец. Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня збавив. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Шукайте добра, не зла, каб жили вы, и Пан буде з вами. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус вийшов з Самарії і накерувався у Галілею, бо сам Єсус свідчив, що пророк не має пошани во власній батьківщині. Коли ж прийшов у Галілею, то галілейці прийняли його
убачыўшы ўсё, што ён зрабіў у Іерусаліме на свята, бо і яны хадзілі на свята. Так Езус зноў прыйшоў у Кану Галілейскую, дзе перамяніў ваду ў віно. У Кафарнауме быў адзін прыдворны, у якога хварэў сын. Пачуўшы, што Езус прыйшоў з Юдэі ў Галілею, ён прыйшоў да яго і папрасіў прыйсці і вылечыць ягонага сына, які паміраў. Езус жа сказаў яму: «Калі не ўбачыце знакаў і цудаў, не паверыце». Прыдворны кажа яму: «Пане, прыйдзі, пакуль не памер». Калі Езус сказаў яму: «Жывы сын твой», і паверыў ён сам і ўвесь дом ягоны. Гэта быў другі цуд, які учыніў Езус, вярнуўшыся з Юдэі у Галілею. Гэта слова Пана. Умілавану Хрысце Пану, браты і сёстры, гэта быў другі цуд, які учыніў Езус, вярнуўшыся з Юдэі у Галілею. Напэўна, тэмат нашай чалавечай веры, ён будзе заўсёды, напэўна, актуальны, бо штодня, штохвіліны, а часам і штосекунды мы стаім у выпрабаванні нашай веры. І ад нашых учынкаў, паводзінаў, словаў залежыць, як мы веру выпрабоўваем, ці жывем, ці увогуле занядбоўваем. Сёння Ян Евангеліста нам дае такі непросты, на першы позірк урывак з Євангелля, але калі мы зробім такую паралель, то мы можам адчуць і убачыць, што мы яго можам падзяліць на дзве часткі. І, безумоўна, Ян Евангеліста выразна сцвярджае, што аздараўленне дзіцяці гэтага прыдворнага чыноўніка з'яўляецца такім другім знакам, які зрабіў Езус Хрыстус. І Езус Хрыстус, ён выкарыстоўвае слова «цуд», а не знак у дачыненні да дзеяння Езуса. Таму што яго дзеянні, яны не накіраваныя былі на здзіўленне сваіх вучняў, усіх тых, хто яго акружаў, усіх тых, хто за ім хадзіў, але каб, скажем так, паказаць сваю моц, скажем так, незвычайнай рэчаіснасці. Тэрмін «знак» у, скажем так, кантэксце Святога Пісання выражае ўсё тое, што знаходзілася ў цэнтры і ў моцы дзеянняў Езуса Хрыста. Праз знакі мы павінны былі спазнаваць прысутнасць гэтага чаканага Месіі сярод выбранага народу, народу Божага. І, як мы добра ведаем, што першы такі знак дзеяння Езуса, гэтага цуду, было ператварэнне вады ў віно на вяселле ў Кане Галілейскай. І дзякуючы гэтай перамене Езус Хрыстус паказаў сваю моц, сваю сілу, але таксама ён адкрыў вочы сваім вучням.
І гэта адбылося такім штуршком для таго, каб у ягоных вучняў нарадзілася вера ў тое, што ён сапраўдны месія. Праз гэта ён адкрыў сваю славу, і вучні паверылі ў яго. Таксама аналагічным чынам сёння евангеліст Ян апісвае сцэну, калі Езус кажа, што «Ідзі, тваё дзіцё жывое». І гэты чалавек, дзякуючы слову Езуса, ён паверыў і пайшоў. Але ўсё ж такі ў гэтага чалавека чалавечае любапытства, чалавечая гэтая нотка, яна таксама адыграла ў тое, што пачалася такая цікавасць у яго, і ён распытваў, а якой гадзіне ягонаму сыну стала лепей. У сённяшнім тэксце евангеліст Ян апісвае шлях да веры, скажем так, ад такога службовага прыдворнага чалавека, які поўніць такую царскую уладу, царскую службу, да веры, скажем так, простага бацькі, які прыйшоў шукаць паратунку для свайго дзіцяці. У адказ на словы Пана Езуса «Ідзі, сын твой жывы», безумоўна, чалавек паверыў, як мы чулі, і евангеліст Ян дадаў, таму бацька паверыў і ведаў. Безумоўна, гэтыя тры розныя імёны аднаго чалавека, з дапамогай якіх евангеліст нам сёння паказвае, як нарадзілася сапраўдная вера. Вера у боскую сілу і у боскую моц. Пачатак – гэта чыста знешне выраз, які быў, скажем так, арыенцір такім сацыяльным на вяселлі ў Кані Галілейскім, каб паказаць, скажем так, ягоную моц, скажем так, не толькі для аднаго чалавека, але таксама, каб паверыла ў яго скажем так, большая шмат і лічба людзей. Мои дорогие браты и сестры, без веры чалавеку вельмі цяжка і нелёгка. Чалавек не можа до конца зразумець сябе самога без Езуса Хрыста. Ён до конца не можа зразумець, хто ён і у чым яго сапраўдная годнасць, у чым яго сапраўднае пакліканне і у чым яго канчатковае, скажем так, прызначэнне і мэта яго жыцця. Таму, мои дарагія браты і сёстры, трэба вельмі заўсёды памятаць пра нашую веру, пра стан нашай веры. Таксама трэба памятаць, што ад, скажем так, нашых рук залежыць, у якім стане будзе вера. Ці так сапраўдна я давяраю сваё жыццё жывому і праўдзіваму Езусу? Ці я давяраю яму праз тое, што ён часам хоча паставіць нас перад такім выбарам жыццёвым, ці захаваць вернасць яму, ці спакусіцца праз спакусу сатаны. Амен.
Да Бог, які праз прыйсці ў свет Яго адзінароднага Сына, жадае аднавіць нас і нашых ближніх, узнясем з верою нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён сведчыў аб новым жыцці, якое распачаў у ім Бог Збавитель. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за тых, хто рыхтуецца да прыняцця сакраменту святого Хросту, каб сустрэча з Христом напоўніла іх сэрцы Божай любоўю. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не верыць у Єзуса Христа, каб прынялі заклік да навяртання і паверыў у Євангелля. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за тых, хто удзельнічае ў великапостных рэкалекцыях, каб яны паядналіся з Богом. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся аб жыцці вечным для Яніны Адынец. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся аб Божым благаслаўленні усялякіх патрэбных ласк Божых для ахвярадаўцаў гэтага месяца, якія сваёй малітвай ці сваім, скажем так, ахвяраю матэрыяльнай падтрымлівалі і падтрымліваюць нашу парафіяльную супольнасць. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб ніякія жыццёвыя выпрабаванні не знішчылі нашай веры ў Хрыста. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Божа, Ты праз кроў Твайго Сына, пралітую на крыжы, здабыў нас для сябе. Выслухай малітвы, якія мы да Цябе ўзносім і ўчыні, каб мы, адноўленыя моцай Тваёй ласкі, верна служылі Табе. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Bo tak полюбил свет Бог, что дал Сына одинородного, каб кожний, хто вірить у Його, не згинув, але мів життя в віках. Життя, каб мів вічнає, життя, каб мів вічнає, життя, каб мів вічнає, життя, каб мів вічнає. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костолу Святому. Милосердний Боже, нехай пльона буде для нас ахвяра, якую Тобі складаєм, каб ми, очищені від старих гріховних і схильностей, были одновлены лаской життя вечного, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим. у гору серці, Узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче Всемагутны, вечны Божа, Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі наše сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне, таму з анёламі і ўсімі святымі
мы прославляем Тебе разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вершине, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святости. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючых цела і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просім Отця Небесного, каб отпустив нам грехи и заховав нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на
прости нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим себе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збаўцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе оздоровлена душа моя. Крошечці хліба Ти єсть, Пане, укритий великий Ти, Пане, і праз веки до нас приходиш, каб дать себе в ахвяры нам. Твоя кров, кропельках вина, якую Ты за нас пролив, бо на крижі для нас стякала, каб вибавить нас от зла. Ты, Пане, есть для нас надеей, Ты, Пане, любишь нас. Прошу Тебе, каб так было, устяж праз шмат годов.
Помолимся. Просим Тебе, Пане, ка прийняти сакрамент оживив і однави у нас, і святів, довівши нас до життя вічного, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim. нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Ти за нас терпів од рано, Єсу Христе, змилуйся над нами. Ти за нас терпів од рано, Єсу Христе, змилуйся над нами. Ти за нас терпів од рано, Єсу Христе, змилуйся над нами. Ангел Панський звістував Панні Марії, і почерла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo służebnicy i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa.
teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.